Гомель больш не лічыцца чарнобыльскай зонай, а гэта значыць, тысячы людзей ужо з наступнага года могуць страціць важныя ільготы. Што менавіта? Беларускі ўрад вырашыў вывесці Гомель са спісу тэрыторый радыеактыўнага забруджвання. Афіцыйная прычына – за апошнія гады сітуацыя нібыта значна палепшылася. Але для жыхароў гэта азначае не толькі новы статус горада. З 1 студзеня 2027 года могуць знікнуць бясплатнае школьнае харчаванне і 50% зніжка на дзіцячыя садкі, ільготныя пуцёўкі ў санаторыі, перавагі пры паступленні ў навучальныя установы, першачарговае прадастаўленне інтэрнатаў для студэнтаў. Асобны ўдар па будучых мамах. Цяжарныя жанчыны з Гомеля больш не будуць мець спецыяльны, больш працяглы дэкрэтны адпачынак, які дзейнічаў для жыхароў. Урад сцвярджае, што рашэнне заснавана на даследаваннях глебы і радыяцыйнага фону. А яшчэ раней Лукашенко публічна казаў, што трэба прывесці лічбы ў адпаведнасць з рэчаіснасцю. Ну, а як вы лічыце? Гэта сапраўды вынік паляпшэння экалогіі ці проста спосаб скараціць дзяржаўныя выдаткі? Пішыце ў каментарах.